Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Сёння паразмаўляем пра адну з нашых улюбёных тэмаў арганная культура Беларусі, а дакладней пра навуковую манаграфію, якая пабачыла свет не так даўно. Навуковая манаграфія, скажаце вы, навуковая, гэта ж так нудна, так складана. Не спяшайцеся з высновамі, па-першае. І навуковыя кнігі бываюць нават вельмі захапляльнымі, а па-другое, аўтарам кніжнай навінкі з'яўляецца Юрый Габрусь. І гэтым усё сказана. Хвала Христу! Хвала навекі! Спадар Юрый, вельмі рады вас бачыць у нашай студыі, бо часцей, напэўна, сустракаемся ў касцёле святога Францішка Асійскага, і хачу выказаць ад сябе асабіста, ад нашых слухачоў вялізную падзяку за тыя канцэртныя праграмы, якія вы ладзіце ў касцёле. Гэта для нас проста вялікая радасць, асалода і вялікая падтрымка быць на гэтых канцэртах і чуць такую цудоўную музыку. Дзякую, то ўзаемна. Вельмі вялікая адказнасць рабіць гэтыя канцэрты і місіі, і я ўдзячны таксама касцёлу за тое, што вось ён ідзе насустрач у гэтым асветніцкім адукацыйным плане і адраджэнскім, можам сказаць, нават у гэтым плане, каб падымаць наш пласт беларускай арганнай музыкі з рознымі складамі інструментаў, каб ён гучаў і быў інтэграваны ў царкоўны кантэкст, вядома. А сёння такім прадметам нашай размовы з'яўляецца навуковая манаграфія. Спадар Юрый, мы ведаем вас як чалавека, які па першай адукацыі хімік, атрымаў другую музычную адукацыю, уже музычную грунтоўную адукацыю, і сёння з'яўляецеся адным з найлепшых арганістаў у Беларусі. А калі ўзнікла такая патрэба навуковага даследавання, асэнсавання тэмы арганнай культуры Беларусі, і як доўга вось гэты матэрыял збіраўся і рыхтавалася манаграфія? Насамрэч, шлях вось менавіта ў галіне беларускай арганнай культуры або беларускага арганнага кантэксту, як я больш аддаю перавагу называць, ён з'явіўся ў мяне досыць позна, не так даўно, і гэта звязана з маёй працай у Цэнтры даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры ў Акадэміі навук. У аддзеле музычна-выканаўчага музычнага выканальніцтва. Вось. І таксама праз пэўныя абставіны, паколькі у мяне спецыялізацыя менавіта арган, а там фокус у гэтым аддзеле быў, в асноўным працавалі харавікі, калі так выражацца, то есть спецыялісты па хоры, і музычная капэла займаецца даследаваннямі менавіта харавымі, то мне была такая падказана тэматыка прагледзець беларускую. Я быў досыць скептычны першапачаткова, таму што ведаў, што нас, праз мае знаёмствы з пэўнымі, з арганістамі, коламі арганістаў, я ведаў прыкладна наш рэпертуар, ведаў фігуры асноўныя, якія ствараюць. Пераважна гэта вось тое, што я называю пасля другі кантэкст, другая фаза, постсавецкая фаза, вось аўтараў гэтага перыяда з пачатку 20-х, таму што мы з імі мелі супольнае навучанне у Владзіміра Неўдаха у першым пачатку у 2000-х. Я як прыватны студэнт. І проста быў фокус такі мне менш цікавы, як што я зразумеў, тады яшчэ вельмі даўно зразумеў, што накірунак беларускай арганнага рэпертуару гэта ансамблевы больш. Не так шмат быццам у нас сольных арганных твораў, мне здавалася, і таму ён як салісту менш цікавы, плюс ніколі не задумаўся, чыста факты былі, у навуковым плане, што з гэтага можна зрабіць, што там вынікае, як гэта не ўваходзіла ў мае напроставыя
зацікаўленасці, як чалавека больш такі накіравана на сусветную літаратуру музычную. Вось. Але менавіта фокус даследніцкі у Акадэміі навук, а таксама наступная вучоба ў магістратуры, яна падштурхнула. Ну, па-першае, мне трэба было, што самае, каб зразумець поле даследаванняў, першым, што мне ў цэнтры далося, это я склаў увесь спіс, поўны спіс твораў, так званы рэпертуарыум, спіс твораў з арганам, для аргана сола і для аргана голаса і вакала ва ўсіх камбінацыях. Это значыцца, ну, арганная музыка, разуменне арганнай музыкі ў Беларусі у поўным сэнсе. Прычым я спярша гэта рабіў менавіта ад самых ранніх перыядаў, без перыяда, які ўказаны на манаграфіі, які, як мой асноўны наўпроставы навуковы інтарэс, это сучасная арганная музыка сучаснага перыяда. Вось. І калі гэта ўжо быў складзены адзін з самых першых варыянтаў, то там ужо пачаліся больш цікавыя моманты. Па-першае, мне ўдалося ў практычным сэнсе даказаць, што ў нас сапраўды ёсць такія, я называю это феномен беларускай арганнай анамаліі, это што ў нашы аўтары пераважна баяцца пісаць, ну, такія неўпэўненыя ў стварэнні музыкі для аргана сола, таму яны больш, або яны, магчыма, ну, тут яшчэ трэба вось пашукаць крыніцу гэта феномена, так корань, але магчыма яны проста мяркуюць, што сам па сабе арган гэта не над, як сольны інструмент, не над цікавы і слухач аддае перавагу нейкім камбінацыям аргана з нейкім іншым інструментам. Магчымы такі варыянт разумення, і шмат у каго ён сапраўды прысутнічае, і менавіта таму у нас вось карціна поўнага збору корпуса арганнай музыкі, яна пераважна 10% на 66 яна ансамблевая. Але калі я пабачыў, што досыць такі, ну, нават уже амаль 40% з'яўляецца ўсё ж такі сольным, ну, это досыць шмат. Я меркаваў, што будзе больш ансамблевы. Але сам феномен менавіта пацвердзіўся. Ну, пасля, нават калі рэпертуар, база мая, это рэпертуарыум разрос, ён пастаянна папаўняецца, ну, таму што ён не абмежаваны ў верхняй мяжы. Паколькі кампазітар нешта пішуць, ствараюць, я гэта ведаю, я адразу ўключаю. Таму ён увесь час будзе пашырацца, гэты рэпертуарыум спіс. Вось. І, значыцца, ну, это першае, што было пабачана, это пацверджанне беларускай анамаліі. Другое, што я зрабіў, і пра што напісана ў этой манаграфіі, як артыкул, я яго проста перадрукаваў. Это вельмі важны артыкул, менавіта аналіз статыстыкі, як развівалася, ну, то есть разбіў па храналогіі, адпаведна з тэмай магістарскай я выбраў сучасны перыяд менавіта з 60-х гадоў арганнай музыкі да сучаснасці. Мне прапаноўвалі зрабіць да 2010 года пад аргументам, што незразумелы унёсак, скажам так, арганнага рэпертуару, які з'явіўся пасля 10 года. Ну, але гэта мне падалося вельмі кепскім аргументам, таму што значыцца унёсак, калі сам твор створаны, ён ужо з'яўляецца падзеяй, калі я не разглядаю рэцэпцыю, то сам уже, ну, музычны факт, твор, п'еса, яна напісана, яна створана, і таму можа быць аналізавацца, можа быць разгледжана як навуковы бег, хоць яна учора напісаная, скажем так. Это не аргумент. Вось, і таму верхняя мяжа не абмежаваная, у мяне, скажем так, 20-е это умоўна, там абмяркоўваюцца творы, напісаныя пазней за 20-й год. Это 10-годдзе. І вось, калі я там аналізаваў, у досыць кароткім артыкуле, ён, ну, я разбіў па храналогіі, зрабіў дыяграму статыстычную, якія жанры, і там адразу ўсё было бачна, якія жанры былі пераважна напісаныя ў то адзін перыяд. Па-першае, у нас іх дзве фазы так званыя сучаснага перыяда, калі так збівацца. І па-другое, ты там бачыш, дзе пачалася стварэнне актыўнае сольнага рэпертуару, на якім рэпертуары былі больш арытарыяльныя, і, ну, яшчэ невядома вельмі часта чаму дакладна, але мы бачым вось тут напрыклад, ствараюцца перавага да араторыяў і буйных ансамбляў вакальных твораў. Тут у нас пачынаецца рост ансамбля, сольных твораў, напрыклад, стварэння. І, ну, ты ведаеш, бачыш это на статыстыцы, на дыяграме, але насамрэч ты, як удзельнік шмат чаго, ты ведаеш яшчэ падаплёку, як гэта гістарычна, як это за гэтым стаяць пэўныя персоны і падзеі, вось, якія на гэта ўплываюць. Вось, і таму, ну,
калі ўжо ты бачыш гэтую карціну, то ты разумееш, што поле насамрэч вельмі вялікая праца, і яно так, асабліва я папярэджу про то, што ў манаграфіі, што гэта толькі ну, в прынцыпе, это толькі першая частка работы, плюс там закранутая, дзякуючы вось маёй навуковай кіраўніцы, якая прадавіла гэтае пытанне, Наталья Валерьевна Бычкова, яна прадавіла пытанне, якое я вельмі не хацеў пісаць спярша, бо яно вельмі абстрактнае мне падавалось. Ну, такая вось, як бы і былы вучоны натуразнавец, хімік, я люблю, каб прадмет быў вось ёсць, і ты пра яго пішаш. А калі ён занадта такі абстрактны, эфемерны, мне ён выклікае падазрэнні. І вось яна прадавіла гэта пытанне, каб зрабіць, займацца эстэтыка аргана ў творчасці беларускіх кампазітараў. Такая здання. Я спярша думаю, ну, вось напішу ўсё, а гэта я, напэўна, так вось у мяне месца не хопіць. Але як пачаў пісаць, адразу ўсё хапіла, і апынулася, што гэта вельмі патэнцыйна вялікая тэма, такі крок у бок, але ён вельмі шмат што тлумачыць, і там можна вельмі шмат капаць. Это важная тэматыка нават у практычным выканальніцкім плане, пра што я таксама пішу, якая кадыфігуе шмат выканальніцкія практыкі, звязаныя, ну, проста з выканальніцкімі практыкамі таго рэпертуара, які мы ўжо маем, і пра які мала мы ведаем насамрэч. Пра фігуры, якія былі, асабліва ў савецкай фазе, напрыклад, або ранняй постсавецкай фазе. Вось. І гэта рэчы шмат, ну, вось так у меня адразу там пачала працаваць, як гэта можна ўстанавіць, метады там, вось, коротка я пра гэта пішу, але там вельмі мала часу, тому што гэта асобная кніга, можа асобная там нейкая дысертацыя патэнцыйная, таму на тэматыку беларускай арганнай музыкі гэта насамрэч трэба толькі такі навуковы кірунак, это насамрэч, і таму кніга яна первая, і это толькі можна пра сучасны казаць, таму што яшчэ шмат што не зроблена пра мінулае. Яшчэ ёсць такая праблема вельмі цікавая, праблемная, гэта таксама адкрытая і першыню мной зафіксаваная. Яна, можа, і там інтуітыўна была зразумела, гэта такі так званы разлом традыцыі. Разлом традыцыі, які быў, ну, дзякуючы там савецкай уладзе. Чаму, напрыклад, вось храналогія ўзята з 60-х гадоў. Гэта тлумачыцца менавіта вот этой канцэпцыі феномена беларускага вялікага разлома традыцыі. Як мы ведаем, што у нас вось але пра мінуўшчыну у нас ёсць некаторыя творы. Это манаграфія Владзіміра Неўдаха, спроба такая рэканструкцыі, есть там, дзе дыскутуеш, дзесьці пагажаюць, это вельмі важная работа, насамрэч піянерская. Другая, это, вядома, арганны Беларусі, энцыклапедыя, якая стварае менавіта, ну, вось матэрыял для мінулага. І у гэтых абедзвюх важных кнігах няма матэрыяла пра сучаснасць. І вось гэта моя манаграфія, это лакуну закрывае. Але яшчэ чым важна, што у манаграфіі я там даказваю менавіта, што ў нас менавіта існуе разлом традыцыі, у нас няма пераемнасці наўпроставай з традыцыі, якая даваеннай, і з арганнымі набыткамі культуры, якая вось зафіксаваная ў гэтых дзвюх манаграфіях. У нас няма наўпроставай традыцыі, пераемнасці з імі. Вось. І гэта называецца вось разлом традыцыі, а сучасная яна паходзіць менавіта з 60-х гадоў. Я апісваю, як яна трошкі адбываецца, у якім кантэксце, і што яе характарызуе, і вось з гэтай традыцыі у нас пераемнасць, яна, ну, такая нелінейная, але ёсць, існуе, яна працягваецца. Вы кажаце пра дзве фазы ад 1960 года. Гэта савецкі перыяд і постсавецкі. Савецкая, постсавецкая фаза, так. Фаза. Перыяд сучасны. Так, дакладна. Калі параўноўваць гэтыя дзве фазы, то што можна адзначыць новага прынцыпова ўжо ў другой постсавецкай фазе? У постсавецкай фазе просто, ну, па-першае, яны, чаму гэта фіксуюцца дзве фазы? Яны фіксуюцца менавіта вот гэтым артыкуле пра статыстыку. Мы можам просто на дыяграме пабачыць, як гэтыя дзве фазы існуюць. Яны характарызуюць, па-першае, это характарыстыка, што всплеск трохкратны арганнага рэпертуара. Просто вось так. У нас у 90-е ў 3 разы графік падскоквае і выходзіць на плато до сучасного. То есть трошки расце, але не з таким грандыёзным эффектам, як это звязана, вядома, з падзеннем савецкай сістэмы і лібералізацыяй, ну, вось рэлігійнага жыцця, мабыць. Ну, там фактары, якія, скажем, абмяжоўвалі стварэнне беларускімі кампазітарамі, ну, такая упэўненая зацікаўленасць, асабліва ў Беларусі. Это асаблівасць Беларусі, насамрэч. Што вось так, што беларусы вельмі
дыстанцыяваліся ад аргана ў параўнанні нават з расейцамі або іншымі савецкімі краінамі. Это можна прасачыць. Это можна вось такія рэчы, а зноў жа матэрыяльна мы можам это бачыць па зборніках арганных твораў, якія выходзілі пры Савецкім Саюзе. Адмысловыя. Там няма ніводнага беларускага аўтара. Ну, калі мы толькі не лічым, што Олег Янченко, мы справядліва можам залічыць, што ён беларускі аўтар, але ён, ну, беларуска-расейскі аўтар. А вось тыя, якія тут увесь час пражылі, няма, в прынцыпе, мной не зафіксавана ніводнага твора, апублікаванага ў савецкія часы. Ну, калі выключыць менавіта фактар Олега Янченко. Вось. А другі перыяд, вядома, яшчэ вельмі важна, ён таксама дзеліцца на 90-е, і вось з 2000 па сучасны, это другі, вось, другая фаза другой фазы, постсавецкай фазы, гэта, ну, з'яўленне факультатыва аргана. Першыя спробы увесці ў нас арганную адукацыю у, так скажем, установах вышэйшай адукацыі акадэміі музыкі і ў сярэдняй адукацыі. Сярэдняй адукацыі факультатыўны арган, ён узнік нават раней у 90-е, былі спробы, а ўжо ў 2001 узнік факультатыўны арган у акадэміі музыкі, і это пад кіраўніцтвам Владзіміра Невлаха ён працягваецца. Вось гэты фактар, ён таксама дзейнічае. З такім трохі, ну, усе нашы фактары, яны маюць пэўную інерцыю ў часе. Напрыклад, з'яўленне рэпертуара будзе трошкі пазней за нейкую ініцыятыву. Вось, калі з'явіцца нейкі выканаўца і пачне ўзаемадзейнічаць з кампазітарамі, і тады яны пачынаюць неяк ствараць і цікавіцца гэтымі. Такія асабістыя фактары, яны вельмі важны. Вось. А насамрэч з гэтымі фазамі, вось такі, насамрэч, галоўнае адрозненне – гэта, ну, кантэкст менавіта рэлігійнай свабоды адноснай у параўнанні, і другое з'яўленне магчымасці адукацыі. І таму у другой фазе атрымліваюцца нейкія прадпасылкі да ўзнікнення так званай беларускай арганнай школы. Вельмі людзі шмат на мяне крыўдзяцца, я ведаю гэта, што я адмаўляю існаванне беларускай арганнай школы яшчэ не таму, што я такой злой, і таму, што гэта прынцыповая рэч арганная школа. То есть гэта такая барацьба з псеўданавуковым трыумфалісцкім наратывам, які вельмі тармозіць і вельмі уяўляе вялікую небяспеку для развіцця беларускай арганнай культуры, кантэкста. Вось, калі мы там аб'яўляем, што у нас все так, ну, ёсць Германія, а другое месца мы. Ось, там Йоган Себастьян Бах, і пасля ось то, што адбывалася ў нас. На жаль, такія тэндэнцыі ёсць, таму што людзі, якія, гэта можна бачыць і ў энцыклапедыі, нейкіх артыкулах энцыклапедыі, і ў манаграфіі Владзіміра Невлаха, это стварэнне трыумфалісцкага наратыву, якія, ну, такія, можа патрабуецца там уваку, але гэта не навуковая рэч, на мой погляд, і яно, ну, трэба разбураць, каб менавіта для стварэння, дэканструкцыя. Я там пішу дэканструкцывісцкая пэўная канцэпцыя самой кнігі ў тым, каб вось гэты наратыў трохі падтачыць, і каб карціна была больш дакладная, каб мы разумелі праблемы, якія ў нас існуюць, і як іх рашаць. Бо калі ў нас усё шыкоўна, і мы другая школа па значнасці або традыцыя пасля Германіі, то нам не трэба ведаць ні пра Германію, ні пра тое, што побач. Это значыцца такі вось стварэнне вежы і тупик, тут чисты тупик для культуры, скажем так. Таму менавіта вось яно, я там гэтае пытанне разбураю. Вось. У першым сваім раздзеле манаграфіі адзін параграф вы прысвячаеце арганнай музыцы Германіі і Францыі. Чаму гэта было важна у навуковым даследаванні пра беларускую культуру арганную? Гэта, зноў жа, это тая тэма, якая мне здавалася як спецыялісту відавочнай нецікавай, не новай. Там, ну, это артыкул найменш самастойны, хаця там я раблю свае, то есть это не нейкая кампіляцыя, там ёсць асноўная крыніца гістарычная, амерыканскае сучаснае даследаванне, але я там асабліва французскую раздзел, я яго пад сваё разуменне больш разглядаю, і класіфікацыя. Гэты, скажем, раздзел зноў жа настаяла навуковы кіраўнік, якой было шмат невідавочна. І зноў жа это атрымалася вельмі грамотна, і як я разумею, тому што
Таму што гэты раздзел, першая ягоная функцыя зрабіць, ну там толькі два, трэба разумець, што гэта не ўся арганная увесь, а толькі мейнстрим, дзве галоўныя школы, якія зараз з'яўляюцца найбольш значнымі. Таму што ну, арганных культур вельмі шмат. Ось, і параўноўваць усе з беларускім кантэкстам, ну, гэта немагчыма, плюс это асобная тэма. Ось, і таму было выбрана 9 галоўныя школы, пісаныя больш-менш, якія з імі канкуруюць, толькі згаданыя. Вось. Плюс тым слухачам, ну, адна з такіх значэнняў, што калі, напрыклад, слухач, ён не экспертны у сучасным арганным рэпертуары або сітуацыі з арганнай культурай, рэпертуара менавіта, то яму будзе нават коротка азнаёміцца з гэтым карысна перад тым, як перайсці, каб ведаць. По-другое, важна гэта да таго, што асноўная так, трэці падзагаловак гэтай кнігі, это жанра-стылявыя асаблівасці беларускай, ну, вот гэтых твораў з вакальных. Менавіта таму трэба параўнаць тое, што адбывалася на захадзе, і тое, што насамрэч падобна гэта або не падобна. Мы можам казаць, што гэта падобна толькі тады, калі мы ведаем, што адбываецца ў іншых рэчах, то есть у параўнанні. Вось. Такая функцыя. І таму это было вельмі зроблена. Плюс, ну, уже як вынік атрымалася, што гэта вось параўнанне, яно працуе супраць канцэпцыі першай як трыумфалісцкай, то есть так званай, да, якую распрацоўваў Владзімір Неўдах, гаворачы пра, ну, там асноўны тэзіс манаграфіі Неўдаха это тое, што беларуская арганная культура развівалася цалкам згодна з заходняй традыцыяй у рэчышчы каталіцкай царквы. Гучыць быццам правільна. Але ў 20-м годзе гэта чыста фізічна не магло быць, як вы разумееце. Да? Таму у Владзіміра Неўдаха няма нічога пра сучасны кантэкст, або там 3 старонкі напісана, так? Таму што ў 20-м стагоддзі у нас тут і рэвалюцыя, атэізм, але арганная культура існуе, да? Вось. І таму тэзіс просто развальваецца. Немагчыма працягваць, што у нас нейкая ёсць пераемнасць з тым, што ў рэчышчы каталіцкай царквы, і яно цалкам і плюс, калі мы бачым тое, што, напрыклад, вось там гэта адбывалася ў Францыі, напрыклад, у каталіцкай менавіта царкве, як оно шло, і мы бачым стылі, кірункі, якіх оно адбывалася ў 20-м стагоддзі. І пасля я раблю карціну менавіта для сучаснага перыяду Беларусі. Мы бачым, што это цалкам Беларусь, вось праз фактар жалезнага занавеса і завеса, і яно цалкам сваю карціну нейкую такую дзіўную па стылях. Мне нават даводзілася уводзіць уласныя стылі адмысловым, такія нашы лакальныя, якія не ведаю, наколькі яны лакальныя для ўсёй кампазітарскай школы, або моя задача это менавіта як трактоўка аргана. Стыль як трактоўка аргана, вельмі вузкая такая тэматыка. Магчыма, яна больш шырокая. Вось, напрыклад, нейкі феномен савецкага стыля або функцыянальнага стыля, уведзеныя паняцці, якія вызывалі спрэчкі. Ну, можа, там ніхто спрымаў як абразлівую савецкі стыль або функцыянальны. Гэта, насамрэч, не было мэтай, скажам так, але просто, ну, паколькі мы бачым пэўныя характарыстыкі і адзінства, пэўныя крытэрыі адзінства ў розных кампазітараў у аднолькавым перыяду, таму мы маем права казаць пра той ці іншы лакальны стыль, або пра стыль ужытка дадзенага інструмента ў пэўных творах. Ну, пытанне наступнае, што я займаўся толькі вакальнымі творамі зараз, вакальна-інструментальны плюс арган. Далей цікавая, напрыклад, ці вытрымае эта канцэпцыя савецкіх і функцыянальных стыляў, напрыклад, або іншых класіфікацый, якая ў мяне была, з чыста інструментальных або арганны сольны. Это ўжо далейшае пытанне, на якое трэба будзе мне самому адказваць. А хтосьці паспрачаецца, скажа, што ўсё неправда, няма у нас савецкага стылю. Я толькі за палеміку і дыскусію. Савецкі стыль для арганнага мастацтва гучыць неяк дзіўна. Насамрэч, это вельмі вялікі рэпертуар. Савецкая арганная музыка існуе, і это досыць значны рэпертуар. Іншая справа, што савецкі стыль я маю на ўвазе не толькі нейкі вось стыль арганных кампазіцый у Савецкім Саюзе, таму што там ён распадаецца.
І наші рэчы, яны досыць не падобныя на то, што, напрыклад, праходзіла ў метраполіях арганных. То есть в Санкт-Петербургу, я вось зараз читаю диссертацию Алексея Курбанова про петербургских, ленинградских органистов 60-е, 90-е. Ну, диссертация написана еще в 90-е. И про московские. Там я написали, у метрополиях менш бояліся гэта. Вось, і у іх іншыя стылі. Ёсць свая спецыфіка. Таму агульны вось такі савецкі стыль па ўсёй краіне это таксама міф. Так само такого не існуе, ну, можна там меркаваць яшчэ невядома, это я ўжо так гадаю. Я менавіта савецкі стыль у беларускам, ну, хочаце беларускі савецкі стыль, стыль БССР. І менавіта пакуль што ён установлены для арганных твораў з вакалам. Як пераважна гэта стыль аратарыяльны, насамрэч. Вось, это такі стыль, які страдал гігантаманію, па сэнсе, і немецким термином «Weltanschauung», это значит светапоглядным таким демиургизмом, что, то есть это вельмі пафоснае мастацтва, у якім арган выконвае такую функцию ментара і нечага высокага вечнага, эрзац боскасці у савецкім стылі. Ну і таму гэты стыль мае свае спецыфікі, і ён перажыў, дарэчы, савецкую ўладу, і ён яшчэ існаваў у 90-е, вось, змяніўшы свой жанравы змест з ленініаны на, напрыклад, і услаўленне Вялікай Айчыннай вайны, або рэвалюцыі ён змяніў нават на нацыянал-рамантычную у некаторых выпадках. Але вось стылістыка з самых твораў, яна захоўваецца. Таму я іх адношу, нягледзячы на тое, што там можа нешта пра Белую вежу, Караткевіч ужывацца ў якасці літаратурнай асновы, але гэта савецкі твор, насамрэч. І ён працягвае тыя самыя традыцыі. Ну, вось гэта такія рэчы стылістычныя выяўлены менавіта праз, вось мы вяртаемся, чаму зроблены французскі. Таму што ў французаў гэта нічога няма. А это наша спецыфіка. Падабаецца яна нам? Не падабаецца. Ленініана, напрыклад, у савецкі час, мы гэта фіксуем. Я гэта фіксую менавіта як з'яву. Я там не даю ацэнку самім творам, клішэ нейкія не раблю. Вось такая у нас спецыфіка ёсць, і яна парывае канцэпцыю вось наўпроставай пераемнасці, а таксама аналагічна то, што наша традыцыя, арганная традыцыя з'яўляецца вось паралельна, сінхронная з заходняй у рэчышчы каталіцкай царквы. Ну, што ў 20 стагоддзі проста немагчыма. Это факт. Калі казаць пра рэпертуар, то у чым была складанасць ствараць гэты рэпертуар, збіраць гэтыя творы, можа быць, былі пэўныя складанасці, і наколькі ён поўны на сённяшні дзень? Про рэпертуарыум, так. Рэпертуарыум, ну, там у меня шмат сваіх матэрыялаў, якія мне перадавалі кампазітары або выканаўцы, які кампазітар. У нас ёсць некалькі чалавек, якія з'яўляюцца кампазітарамі і выканаўцамі. Это, напрыклад, Ольга Падгайская і Ростислав Выграненко. Это вельмі вось ён беларуска-польскі арганіст украінскага паходжання, зараз у Варшаве жыве. І гэты, паколькі асабліва Выграненко, ён не з'яўляецца кампазітарам саюзе кампазітараў, то яго быццам і не існуе. Насамрэч, это адзін з людзей, які зрабіў досыць вялікі ўнёсак у менавіта сольны рэпертуар у другой фазе. Вось, шмат, гэта такія вось, мне калі там цюкамі перадавалі рэчы. Або я магу папрасіць у кампазітараў, і яны мне даюць. Іншая справа, што былі рэчы, даводзілася некаторыя у мяне, напрыклад, няма, але я ведаю згадкі з архіўных, што гэты твор існуе. Напрыклад, калі я даследую архівы філарманічныя, то або, ну, на прадмет праграм, асабліва больш у савецкім кантэксце, што там адбывалася у нас у філармоніі, напрыклад, тут можна пабачыць некаторыя творы, напрыклад, у Янченкі, якія не пералічаны ў ягоных творах, спісах творах вядомых, якія рабілі расійскія даследчыкі, але ён іх выконваў, напрыклад. Гэтыя творы зафіксаваны, хто выконваў, калі, і беларуская, напрыклад, такая вось была фантазія на беларускія тэмы для арфы, трамбона, аргана ў 60-е гады. Таксама былі пастараль, скерцавы, творы невядомыя, скажем. Это перыяд менавіта, калі ён яшчэ быў салістам.
Вось, і пра іх я, там, гэта не арганны твор, таму пра іх няма аналізу, але я іх згадваю менавіта там у каментарах пра дзейнасць Олега Янченкі як першага саліста. Вось. Інша, як яшчэ збіраць, даведнікі у нас былі, вядома. У некаторых кнігах, мне таксама давялося знайсці цікавую інфармацыю, а там арган згадваецца як нейкая такая прахадная тэма, не цікава, з арганом і зразумела. Насамрэч, калі просто вось это, паколькі ў нас людзі не разумеюць, наколькі это рэдкая і выключная з'ява, паколькі сам арган, ён у музычнай свядомасці Беларусі, у музыказнаўчай, ён маргіналізаваны, таму ён асабліва не цікавы. І таму можна не разумеюць значэння таго ці іншага твора або ўдзелу аргана ў гэтым творы, яго ўдзельнай вагі на той момант і перыяд. Для этого патрэбен, як аказалася, спецыяліст. Вось такім чынам збіраўся. Пасля, што там яшчэ можна... плюс папаўняецца. Яшчэ таксама мне пра знаёмства з сям'ёй было саліста філармоніі Канстанціна Шарова, таксама давялося пашчасціла мець доступ да часткі ягоных матэрыялаў, і там вельмі цікавы у яго. Ён як фігура значная, менавіта досыць значны ўнёсак зрабіў у выкананні беларускіх твораў. Напэўна, адзін з таких найбольш, калі, напрыклад, Ольга Падгайская грала вельмі шмат беларускай музыкі, і таму яна была стымулам для сваіх сверстнікаў, то да яе гэтую ролю адыгрываў вельмі значную Канстанцін Шаров. Это такая яго роль засталася ў ценю, і больш вядомая у плане выканання беларускай музыкі заслужаная артыстка Беларусі Ксенія Пагарэлая. Яна вядомая альянс творчы з Ганнай Кароткінай, яна зрабіла большую частку прэм'ер гэтай кампазітаркі. А таксама творы Александра Літвіноўскага вельмі часта гучаць у выкананні. А у Канстанціна Шарова мы фіксуем вельмі шмат праз архіўныя і запісы, і праз архівы, і праз асабістыя дакументы ягоныя, што ён выконваў беларускую музыку і сольную вельмі шмат, і з'яўляўся рэдактарам, ён з'яўляўся сам кампазітарам, і таму там вельмі шмат узнікла такого ягонай ролі цікавай. Это таксама асаблівая форма, так скажем, кірунак даследавання ягоная фігура як беларускага выканаўца, плюс з ягоных, калі ўжо так выдаваць, не сакрэты, што з ягоных матэрыялаў або нот, якія захаваліся, там было знойдзена некалькі твораў нідзе не апісаных некаторых кампазітараў, то есть нават кампазітараў, ты ведаеш, яны там напісана, што яны пісалі, але твор раптам якога нідзе не існуе. Або кампазітара, кампазітар школы Дмітрія Смольскага, які пасля там які ўехаў у Польшу, ён пакінуў твор 84-го года Чакона до мінор, Мікола Стома, кампазітар завуць, і нават дата смерці яго дакладна невядома, але вядома, што ён памёр до 2005 года. Вось такія рэчы, просто знойдзены ноты, это ягонага арганнага твора вельмі дастойнага у архіве Шарова. І з пазнакамі выканання, што Шаров рабіў рэгістроўкі, значыцца выконваў. А што значыць мінулыя рэгістроўкі, рэгістры, якія выкарыстоўваліся? Па-першае, мы ведаем, на якім это інструменце выкарыстоўвалася, а па-другое, мы можам рэканструяваць гук. А это ўжо тая самая загадкавая праблема эстэтыкі гука ў творчасці беларускіх кампазітараў, якая фізічна намацваемая, я б сказаў. Па-першае, там цікава, напрыклад, адхіляючыся трошкі, у Міколы Стома ў пазначэннях ёсць у гэтай творы, які адкрыты ў спадчыне Шарова, ёсць две рэгістроўкі. Па-першае, это ягоная, аўтарская, невядома, на які інструмент ён это пісаў, таму што ў нас гэтых рэгістраў у касцёле Роха няма. І варыянты рэгістроўкі Шарова для касцёла Святога Роха. І параўноўваючы гэта, можам рабіць нейкія пэўныя высновы аб эстэтыцы аргана ў творчасці канкрэтнага кампазітара, нават прадстаўленага у адным творы. Цікава. А пасля гэта, как бы, скажем, пераводзіць у плоскасць з іншымі творамі пра эстэтыку ўвогуле аргана ў творчасці беларускіх кампазітараў, скажем так, што на іх уплывала. І само по сабе, што там, я сам рэпертуарым, калі пра рэпертуарым яшчэ не публікаваны,
ён частка яго апублікаваная тут менавіта для твораў у манаграфіі. Яна тут даецца творы аргана з голасам і інструментамі, менавіта вакальныя творы. Тут прыблізна толькі трэць рэпертуарыма, плюс тут не зусім поўная інфармацыя, тому што ў самым рэпертуары табліца складаецца, па-першае, яна мае назву, дату, это тут все ёсць, інструментальны склад, вядома, варыянты якія, то есть калі это рабілася пералажэнне, то там я пазначаю, што пералажэнне такого твора, або гэты твор быў перакладзены ў іншым варыянце, і плюс дадзеныя пра прэм'еры і тое, што там вось увогуле адбываецца ў нотах, нейкія пазнакі, калі цікава, ёсць дата, то есть это, дата або прысвячэнне, это уже асобная такая графа. Вось так прыблізна выглядае поўны рэпертуар. Ёсць планы з часам, магчыма, выдаць асобна рэпертуарыум на нейкай стадыі яго гатоўнасці, менавіта як даведнік, вось з артыкуламі, або я яшчэ дакладна не вырашыў, але это і фінансавыя, і іншыя справы, вось трэба этим займацца. Гаспадар Юрый, падсумоўваем нашу сустрэчу. Каму гэта кніга будзе цікавая, на ваш погляд? Усім, хто цікавіцца арганнай музыкай, в прынцыпе, або нейкімі цікаўнымі незвычайнымі старонкамі. Плюс это тымі, хто цікавіцца беларускай увогуле культурай. Бо яна важная, беларускай культурай, беларусістыкай, бо яна адкрывае вельмі незвычайным ракурсе старонкі беларускай арганнай музыкі і беларускай культуры, вось менавіта тое, што мы, в прынцыпе, не ведалі. Яна можа дапамагчы тым, хто, напрыклад, разглядае арган як у нас, як нейкая дзіковінка і чужы феномен. Вось. То есть это может быть навучэнцам цікава, гісторыкам цікава. Яна не толькі для музыказнаўца, яна ў першую чаргу, вядома, навукоўцам будзе цікава, і таму што шмат новага раскрываецца. Я вельмі хацеў, каб яна незаўважана не прайшла. Пазітыўным, негатыўным ключе это не так важна. Галоўна, каб сама па сабе плынь вось гэтая беларусістыкі арганная, яна развівалася. Можа быць у дыскусіі, можа вось менавіта таму не падабаецца канцэпцыя савецкага часу, пішыце. Лічыце, што беларуская арганная школа існуе ўжо, пішыце. Аргументавана ўсё, то есть я там завострана магу нешта сфармуляваць, каб, па-першае, людзям чыталася, зацікаўленым, не зацікаўленым, экспертным, не экспертным, па-другое, каб менавіта быў штуршок для абмеркавання. Яшчэ будзе кніга важная, і важна, каб і менавіта ў касцёльных кругах, таму што там ёсць такія праблемы, як арган у Беларусі, сучасны арган. Што такое? Вось тэндэнцыі, якія ў нас адбываюцца зараз з набыццём касцёламі інструментаў. Там гэта кранаецца, да. То есть, што ёсць, што кепска, што можа быць. Вось. Таму, я мяркую, што таксама кніга важная для, святароў і тым, хто цікавіцца. Таму што, каб ведаць, што такое наша музыка, у якім кантэксце яна стваралася, таму гэта не толькі музычны, не толькі гістарычны, але і царкоўны кантэксце яна таксама спатрэбіцца. Менавіта вось дзякуй вам, што вы запрасілі і далі магчымасць это выказаць і всю прэзентацыю зрабіць свой адмысловы. Дзякуй вам вялікі за тое, што адкрываецца для нас беларуская арганная культура. Дзякуй вам. Всяго найлепшага, з Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.